Якраз тут ідзе не тое, што скажем, ложныя трывогі, наадварот, гэта ідзе накручванне. З аднаго боку украінцы так, і Зеленскі, а з іншага боку, што Лукашенко адстае, што ли? Што ён не так даўно абвесціў, што так мы мусім рыхтавацца да вайны. Будзе вайна. Будзе вайна. І Беларусь будзе тэатрам баявых дзеянняў. Не, а пасля сказал, конечно, лепш, калі Тур паўтарыў, што вайна будзе. От вайна будзе, ён паўтараў разоў 8 уже. І тут давайте працягнем гэтую ідэю, разлік на што яны таксама не хочуць вайны. Яны разумеюць, што ім прыляціць канвенцыйна, ядрава, але прыляціць абавязкова. На Трампа Не. Будзе вайна, ўмешвайся. Разлік не на канвенцыйную вайну, а разлік на вайну гібридную. Вось гэтае раздзёргванне нерваў, як у тую ж сераду перажылі, што віленчукі, калі была абвешчана трывога, прычым звычайна там зранку прычынаешся, чытаеш літоўскія навіны і бачыш, о, прыляцее там зонда, а тут дрон упаў, і ўсе, дарэчы, крычалі, я памятаю, першы прыляцеў, усе крычалі, што гэта такое, ніхто не папярэдзіў. Вось, і такім чынам яны хочуць раздзёргаць да таго, калі нервы у еўрапейцаў не вытрымаюць, і зноўку адбудзецца тое, пра што я заўжды кажу, гэта праз дэмакратычна-палітычны працэс, просто прыйдуць прарасійскія сілы, якія будуць вось выкарыстоўваць гэтае пачуцце, там, скажем, пачуцце страху, пачуцце недаверу. Беларусы цудоўна ведаюць, як можна пасеяць недавер да сваіх кіраўнікоў, да, вось, лідараў дэмакратычных сілаў. І ў выніку, вось, калі ласка, альтэрнатыва для Нямецчыны мае просто шалёны поспех па апошніх дадзеных. Ну які шалёны? Ну, адной з земляў яны, уласна кажучы, маюць вялікую перавагу. Я б таксама не назвала гэта шалёным, гэта зноў жа, да, цыклічнасць працэсу. Тут разлік Лукашэнкі і Пуціна, бо яны ў сімбіозе. Тут нельга казаць, што разлік Пуціна, разлік Лукашэнкі. У тым, што ім вось гэтымі неканвенцыйнымі, а гібриднымі метадамі атрымаецца давесці сітуацыю да таго, што ці з мясцовых палітыкаў набяруць вось гэтых рэкрутаў, якія будуць ажыццяўляць іхнія мэты, вырашаць іхнія задачы, ці праз тактыку дробных парэзаў, дыверсіі на логістычных лініях, на вытворчасцях, у першую чаргу звязаных на вайсковыя нейкія патрэбы, могуць нават дайсці да таго, што дыверсійныя групы засылаюцца і бяруць пад кантроль там пэўны населены пункт ці тэрыторыю. Гэта ўжо падстава, уласна кажучы, для гандлю. Пад крыкі, ой, галоўнае, каб людзі не гінулі, давайце-ка мы прымем іхнія ўмовы. І вось такім чынам якраз Пуцін і Лукашенко спадзяюцца прадухіліць канфлікт, пазбегнуць яго дакладней. Але калі гэта не атрымаецца, дык вось тут мы з вами ўжо казалі, пад восень у Расіі могуць скласціся такія ўмовы, што сапраўды ці глобальны удар, ці, уласна кажучы, чакаць, сидзець у сваім бункеры, пакуль у бункер не прыйдуць ваши ж набліжаныя і не насадзяць вас на вілы. Ну, я вам прапаную зрабіць перадачу напярэдадні апакаліпсіса. Вельмі добра будзе глядзецца. Так вось, я якраз іншы бок, да, я не ведаю, вас уже, напэўна, запісны аптыміст. Памятаеце, я казала яшчэ ў мінулым годзе, што ў 27-м я вярнуся. Вось, паўтараю, я ў 27-м годзе вярнуся да хаты. У 37-м мы будзем назіраць новую рэч паспалітую ад мора да мора, аб'яднанне дзяржавы, якая будзе сталіца. Неважна, якая розніца, па чарзе. Вось. І я думаю, што дзесьці ў 35-м я пабудую себе домик у Крыме. Навошта Крым? Такое неўтульнае месца. А я люблю Крым. Гэта мае татарскія гены, яны мяне ну можа быць так, штосьці. Шановныя гледачы, ну апакаліпсіс не адзіны сцэнар, можа быць яшчэ пажывём. Ну, як бы там ні было ў Беларусі, вот на самым пачатку гэтых змен, якія вы апісалі, ну раскоша не будзе і багацця. Выпаленая зямля. Спачатку, можа, это хутка адновіцца, но што там пасля лукашызма застанецца, так? І, ведаеце, можа быць сітуацыя пачатку 90-х. У мяне проста ўспамінае з пачатку 90-х, нават вот канец 80-х, як я там стаю на заправку ў чарзе 3 гадзіны, малое дзіця. І ўжо сядзець немагчыма, все 3 гадзіны, каб машыну заправіць.
У Я нас с был... дзіцёнкам стаяла 4 гадзіны, каб набыць абезьянку, Вот так. вот такую тут, да, это. У нас быў у гасцях Вау. Сергей Мягка. Верамеенко на мінулай праграме, і ён прыгадаў такую гісторыю, што вот ён служыў у марскім флоце перад тым, як разваліўся Савецкі Саюз. Іх так кармілі, што ён страціў 12 кілаграм вельмі хутка. І аднойчы далі батон, далі Я батон. сам быў у савецкім войску. І ў яго пацяклі слёзы з вачэй, такім смачным падаваўся яму гэты батон. Вот это Савецкі Саюз, савок. Можа такое ў Беларусь вярнуцца, вот такія экстрэмальныя варыянты? Можа, конечно, Пачатак можа. 90-х і нават горш. Але я не бачу Але не нічога... апакаліпсіс ядзерны. Я не бачу ў гэтым ніякай трагедыі, канешне можна, гэта зноў жа, да, ну мы ж павінны расплаціцца за тое, што вось сидзелі як на, ну ладно, не буду казаць як хто, і нічога не рабілі. Таму да, можа, і чым далей, дарэчы, да, чым яшчэ больш гадоў прасидзіць Лукашенко, тым горш будзе пасля яго сыходу, і гэта зноў жа, ну нема тут Амерыкі каму адкрываць. Канечне, таму дамок у Крыме я цалкам падзяляю гэтую ідэю. Не, Разумею гэта ж яе. пазней будзе. А спачатку, ну нічога, ну перажылі ж мы неяк 90-е, правда, выжылі, вось прыклад. Больш за тое, гэта быў самы аптымістычны перыяд. Так, прынамсі, у сапраўды, маім да, жыцці. бо ты ведаў, у цябе была надзея, што жыццё лепшае наперадзе, таму, ну... І я паспрабаваў банан упершыню там і гэтак далей. Это хто- было хто цікава, пра як што, затычна. да. Я ў Дзяцінства. Маскве, калі ехаў у гістарычную бібліятэку, заўжды ішоў па марасейцах, глядзеў на будынак нашай амбасады і бел-чырвона-белы сцяг наверсе. Да, это было Як гэта давежна. натхняла і радавала. У любым выпадку па жыцці заўсёды ўсё так ідзе, што становіцца лепш. Галоўнае дажыць.